1101 раз прагучала клятва з вуснаў новабранцаў брэсцкага гарнізона на свяшчэннай зямлі Брэсцкай крэпасці. За іх плячыма месяц падрыхтоўкі. Наперадзе вучоба военной справе. Сегодня белорусские вооруженные силы отвечают всем требованиям, чтобы противостоять всем вызовам и угрозам, которые могут быть в нашей стране. Это мобильные, хорошо оснащенные, подготовленные вооруженные силы. И, конечно же, основную роль в наших вооруженных силах играет солдат. Разам з іншымі новабранцамі ў гэты дзень клятву на вернасць радзіме далі і 314 хлопцаў, прызваных у брэсцкую пагранічную групу. Задача пограничника во все времена остается неизменной. Прежде всего, это охрана рубежей нашей Родины. Вот эти вот пафосные слова, что то, что не всем дано ходить по последнему метру родной земли, они имеют под собой прочный фундамент. По сути дела, эти парни этот фундамент и составляют. Для кожнага новабранца, а таксама для іх бацькоў, родных і блізкіх гэты дзень асаблівы і назаўсёды застанецца ў памяці і ў сэрцы. Решил, почему пограничные войска? Потому что именно им, благодаря пограничным войскам, и стоит именно незалежность и территориальная целостность нашей республики. Чувство гордости, что сын уже взрослый стал, что можно надеяться, что он будет защищать нашу родину. Приятно смотреть на это, приятно самому себя чувствовать отцом и гордимся этим. З гэтага дня маладое папаўненне брэсцкага гарнізона прыступіла да выканання свайго абавязка абараняць свой народ і краіну. Тацяна Ігнатавец, Анастасія Кудзіч, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».